смачна есці або смачнога. Добрый дзень або дабры дзень або дзень добры. Добры вечар, вечар добры. А вось вітання добрай раніцы у нас традыцыйна не было. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Сёння пра формулы вітання, прывязаныя да пары дня. Наконт звароту добрай раніцы мовазнаўцы ўжо ламалі дзіды. На хвалях і на сайце Радыё Свабода тэму кваліфікавана падымаў Юрась Бушлякоў, з падыходам якога я згодны, але свае 3 грошы дадам. Гістарычна гэты зварот у нас не мае грунту. Ён прыйшоў як калька з іншых моваў, хутчэй за ўсё з расейскай літаратурнай. Наагул сялянскім традыцыйным культурам менавіта ранішні зварот не быў уласцівы. Раніца як асобная пара не вылучалася, адразу пачынаўся працоўны дзень, дабра, на які і зычылі. Спашлюся на публікацыі 20-х гадоў. Скажам, у Касцюковіцкім раёне, цяперашняя ўсходняя Беларусь, дабры дзень азначае менавіта добрага утра па-расейску. Дакладна такая з'ява ёсць і на процілеглым ад нас краі Еўропы. Прыкладам па-каталянску «Bon dia» азначае даслоўна «добры дзень». І я ў Каталоніі так быў павітаўся з знаёмцам апоўдні, але быў высмеяны. Няўжо ж я толькі прачнуўся. Там вітаюцца «добры дзень» менавіта з раніцы. Ёсць 2 граматычныя выгляды беларускіх вітальных зваротаў. Калі добры дзень, добры вечар, канстатацыя, так бы мовіць, факту, то добрага дня, добрага вечару відавочна маюць на ўвазе зычэнне. Зычу вам добрага дня. На добры дзень магчымы адказ з пажаданнем, добрага здароўя. Ну і добрай ночы. Гэта дакладна пажаданне, а не прывітанне. Хаця ў сучасным жыцці з'явілася праблема, як вітацца, калі на дварэ ноч. Формулы этыкету часам змяняюцца разам з жыццём. Скажам, у краме, пакупніку, які сыходзіць, касірка па-ангельску скажа «have a good day» – «майце добры дзень». «Мілага дня» стала гучаць у нашых заходніх суседзяў. «Ярос д'янос» – тое самае па-літоўску. Прычым прывітанне і развітанне граматычна размежаваліся. Вітаецца польская касірка «дзень добры», як бы канстатуючы якасць гэтага дня, а развітваецца ўжо формулай у родным склоне «зычу вам добрага дня». Нягледзячы на свой моўны кансерватызм, я не пярэчыў бы, каб падобнае можна было пачуць і ў нашых крамах, фірмах ці дзяржаўных установах. Бо цяпер жа бальшыня нашых крамніц нагул не вітаюцца і не развітваюцца ніяк. Не толькі дыялектныя і гістарычныя запісы сведчаць, што формула «добрай раніцы» або «хай сабе добрая раніца» не свая для беларускай мовы. Маем цэлае гняздо суцэльных словаў, дзе націск на другім складзе «дабры дзень», як «вялікдзень», «тыдзень» і нават «злы дзень». Некалі гэтае слова значыла нядобрую паласу ў жыцці. «Дабры вечар», «дабранач». Дарэчы, форму «дабранач» з такім націскам частка этымоляга ўлічыла палянізмам, але ўсе такія прыклады запісаныя і на беларускай Смаленшчыне, вельмі далёка ад натуральных польскіх уплываў. Дык вось з коранем «раніца» падобных словаў з перасунутым націскам зусім няма. Формулу «добрай раніцы» вельмі моцна ўкараніла ў масавай моўнай свядомасці беларуская тэлевізія. Маю на ўвазе праграму «Добрай раніцы, Беларусь». Доброе утро, дорогие телезрители. Продолжается прямой эфир программы «Доброй раницы, Беларусь». Праўда, у вуснах вядоўцаў з маскоўскім гварком прысутнасць беларускай мовы і гэтыя назвы вылучна дэкаратыўная. Але ўкаранялі яе і добрыя людзі. Скажам, майго сябру-настаўніка, дзеці ў наваполацкай школе, у тую пару, а цяпер ізноў расейскай, узнагародзілі былі мянушкаю «раніца». Менавіта таму, што ён і сам зранку вітаўся добрай раніцы і натхняў на гэта вучняў. Слова «ранак», слова «раніца» беларускія. Яны застаюцца ў актыўным ужытку, дзякуючы гэтаму звароту. Таму змагацца з гэтай вітальнай формулай не патрэбна. Але тым, хто хоча гаварыць па-беларуску дасканала, варта ведаць, што яна зусім новая і штучная. Хаця ёсць яшчэ штучнейшыя. «Дабранак», напрыклад. Або некаторыя з новадалучаных да беларускай мовы ўжываюць вітанне «прывіт». Гэта разумеюць як скарот ад слова «прывітанне». Вельмі не раю ўжываць такога слова. Па-першае, ёсць украінскі «прывіт»,
адпаведна законам украінскай фанетыкі. Па-другое, як не дзіўна, самім словам «прывітанне» не зусім дарэчна вітацца. Гэта ж абазначэнне ўсёй лексычнай групы словаў этыкету, накшталт «вітаю», «здароў», «добры дзень», «як маецеся» і гэтак далей. У расейскай мове ёсць слова «привет» як спосаб вітання і слова «приветствие» як назва лексычнай групы. Яны абодва перакладаюцца на беларускую як «прывітанне» і адсюль у нашых маладых беларускамоўных блытаніна. Усе формулы на «добры», акрамя «раніцы», знойдзем у беларускім фальклоры. Трапны народны язык панаствараў кплівых адказаў на павітанні. Часам патрэбна. Напрыклад. Добрый вечер, добрабелі, добраенчыў. Або. Добрый вечер, карміць нечым. Ці яшчэ. Добрый вечер, добра улецеў. На той самы «добры вечар» маем мноства калядных песень. Добрый вечер тому, кто етым дому. Святый вечер, кто етым дому. Гэта ансамбль «Госціца» Ларысы Сімаковіч. То вітаемся адпаведна беларускай традыцыі. А з вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. свабода.орг.